Хто з нас не марыў узляцець, як птушка? А вось тата дзяўчынкі Лізі зусім хутка ажыццявіць сваю мару, бо ён чалавека-птушка. І ўжо дакладна ведае, яшчэ крыху і будзе крыламі разразаць паветра. Прычым сваю авантурнай ідэяй заразіў нават разважлівую дачку. Яна таксама гатовая ляцець разам з ім. Тым больш, што ў горадзе хутка сусветнае спаборніцтва летуноў. Толькі прагматычная цётачка Дорын цвёрда ўтрымлівае сябе ад спакусы лятаць. «Мой папа птиц». Так называецца спектакль, які хутка ўбачаць гледачы Брэсцкага лялечнага тэатра. Рэжысёр Аляксандр Янушкевіч ставіць яго па творы сучаснага брытанскага пісьменніка Дэвіда Алманда «Бёрдмен». На рускай мове гэтая кніга выйшла ў свет пад назвай «Мой папа птиц» у перакладзе Вольгі Варшавер. А вось сцэнічнае ўвасабленне першае. Дарэчы, для маладой актрысы Марты Жменько роля Лізі першая сур'ёзная работа. Эта ситуация в спектакле довольно-таки бытовая. И где-то она для меня очень знакома, вот эта вечная проблема отношений в семье между родителями и детьми, тетями, дядями, бабушками и дедушками, которые ежедневно происходят у нас. И мы с ними боремся, справляемся, и иногда находим общий язык, идем на компромиссы, иногда нет. На сцэне лялькі і людзі. Акцёры ў вобразах галоўных герояў і іх лялькі-двойнікі. Прывыкаюць адзін да аднаго. Репетиции – это всегда сложно. Каждая кукла, как говорится в театре кукол, свой характер, свои какие-то фишечки, можно так сказать. Поэтому, ну, в процессе познаем что-то, узнаем новое о кукле, что она может, что она не может. Ну вот, стараемся. Лялькі незвычайныя па тэхніцы выканання, дэкарацыі, цікавая ідэя з праекцыяй. Рэжысёр Аляксандр Янушкевіч і яго аднадумцы эксперыментуюць. Ім цікава працаваць разам. Какие-то новые идеи, все какое-то совершенно свежее и, ну, можно сказать, не классический вариант, потому что, ну, привыкаешь как по классическим каким-то канонам работать, там, допустим, с тростевой куклой или там с перчаточной, на ширме, там, а здесь очень интересно, да. И, ну, сам материал такой необычный. Вот, такой, на такой грани как бы эксцентрики, я бы даже сказала. Матэрыял — сучасная п'еса, расказаная сучаснай сцэнічнай моваю, але важна данесці пасыл аўтараў. Одним словом, что нельзя быть рационалистом до конца. Да? Нужно верить в мечты, надеяться. Даже если она не осуществится, то хотя бы секунда, ну, вот этого полета, что у нас там существует в спектакле, она уже достойна того, чтобы, ну, мечтать там о полете. Да? Спектакль «Мой папа птиц» для дзяцей, але не толькі. Дарослым будзе над чым паразважаць. Таццяна Калакольцева, Алеся Зелянко і Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».